кот у лес на полювання, ти і заблудився. Шукав дорогу домов, не знайшов. Сів під ялини і плаче. Біжить лисиця, убачила кота, загляділася. Ніколи ще такого звіра у своєму лісі не зустрічала. Ти хто такий будеш? Питається. Я кот Мурликович. А чого ж ти плачеш, кот Мурликович? Розказав їй кот об своїй пригоді. Є, каже лисиця, каб такі тає біди, іди до мене жить, будеш у мене господара. Добре, каже кот. Ось приходить він до лисиці, а у її курей і смажених, і варених наївся кот і спать уклався. Тим часом біжить по лісі вовк. Топ-топ, шльоп-шльоп. Почула лисиця, вискочила з хати, та як закричить. Хто гэта у маім лесе стукоча тупоча? Хто майму гаспадару спаць не дае? А хто ж у цябе гаспадар? Пытаецца воўк. У мяне не гаспадар, а гаспадарышча. Хвост з павялішча, як махне, дык адразу заб'е. Узяла ваўка цікавасць. Ён і кажа: а ці нельга было б, кумка, хоць адным вокам паглядзець на твайго гаспадара? Паглядзець-то можна, адказвае лисица, але без падарункаў лепш не прыходзь. Мой гаспадар падарункі любіць. Добра, будзе падарунак, сказаў воўк і пабег далей. Вярнулася лисица у хату, а тым часам ідзе па лесе мядведзь. Трэсь лом, пачула лисица, выскочила з хаты, ды як закрычыць зноў. Хто гэта у маім лесе драшчыць? Хто майму гаспадару спаць не дае? А хто ў цябе гаспадар? Пытаецца мядведь. У меня не гаспадар, а гаспадарышча. Хвост павялішча, як махне, дык адразу заб'е. І мядведзя ўзяла цікавасць, які такі гаспадар. У лисицы, што хвастом усіх забівае. Вось ён і кажа: а ці нельга было б, лисичка, сястрычка, хоць паглядзець на твайго гаспадара? Паглядзець можна, кажа лисица, толькі без падарунка не прыходзь. Мой гаспадар падарункі любіць. Добра, падарунак будзе, сказаў медведь і пайшоў далей. Прабеглі яшчэ цік-сякач і заяц-шарак. Лисица іх сваім гаспадаром напалохала. Забраліся зверы і моцна задумаліся, якія ж ім падарункі лисицынаму гаспадару прынесці. Думалі, гадалі. Нарэшце мядведь і кажа: вось што, браткі, трэба смачны абед згатаваць, ды ў госці яго за гаспадарыняй запрасіць, тады ўсё разам і паглядзім. Добра, няхай будзе так, згадзіліся звяры. І тут зноў яны моцна задумаліся, які абед згатаваць. Думалі, гадалі. Нарэшце мядведь і кажа: я прынясу мёду, галодны
кажа цік, а я салодкай капусты, кажа заяц. Згадавалі абед і пачалі раіцца, каму запрашаць ісці. Медведь кажа, я тоўсты, мне хадзіць цяжка. Воўк кажа, а я і так набегаўся, ногі баляць. Цік кажа, а я складна гаварыць не ўмею. А заяц нічога не сказаў, вось і парашылі паслаць яго, як лягчэйшага, на ногі. Прыбег заяц да лісіцынай хаты, пастукаў лапкай у шыбіну, зажмурыўся ад страху, ды прапішчаў спалоханым голасам. Дзень добры вам, шаноўныя гаспадары. Прасілі мядведь, воўк і цік, каб вы ласкавы былі, ды іх у госці прыйшлі. Сказаў там адным духам, ды ходу назад. Падрыхтаваліся звяры гасцей сустракаць. Сядзяць ля багатага стала, чакаюць, аб лісіцыным гаспадару разважаюць. Вось заяц і кажа, не, браткі, сядзець так боязна, хто яго ведае, які там гаспадар у лісіцы. А што, калі ён абеду нашага не ўпадабае, ды ўсіх нас хвастом пазабівае? Давайце лепш схаваемся і спярша здалёк на яго паглядзім. Згадзіліся звяры з мудрай зайцавай парадай, ды пачалі хавацца. Мядведь на дуб узлез, цік у мох зашыўся, воўк пад куст забраўся, а заяц у траве схаваўся. Тым часам узяла лісіца пад руку свайго гаспадара і пайшла ліяны ў госці. Прыходзіць на палянку, чуе кот мяса запах. Бачыць, цэлы баран ляжыць. Тут ён шэрсць наставіў, вусы надапыраў, ды адразу на барана накінуўся. Есць ты ўсё бурчыць, мяу, мяу. Звяроў аж страх узяў. Ім здалося, што ён крычыць мала, мала. Ну і звяруха, кажа воўк, мне б і за дзень з такім рагалём не ўправіцца, а яму нараз мала. Цік ляжаў у моху, ды ад страху пачаў хвастом варушыць. Кот падумаў, што мыш з норкі вылазіць, скокнуў туды і ўчапіўся капцюрамі ў ціка ў хвост. Як усхопіцца цік, як кінецца наўцёкі, толькі галлё трашчыць. Кот напужаўся, ды скок на дуб. Ну, думае мядведь, гэта ён мяне ўбачыў. Трэба ратавацца, пакуль не позна. Грымаўся мядведь з дуба проста на куст, пад якім воўк сядзеў, а таму здалося, што гэта сам